Учора ви абвясцілі аб стварэнні фракцыі, у якую ўвайшлі дэпутаты Верховнага Савета Беларусі ад Беларускага народнага фронту. Чаму гэта было зроблена менавіта учора і ці не паспешлівы быў такі крок? Я думаю, Ірина, вы оговорились об створении фракции. Заявлено было уже 2 тижні назад. Учора была обвешена оппозиция. Оппозиция, так. Значит, справа в том, что, безумовно, всякая з'ява повинна иметь свой початок и свое развитие. Она повинна была выспеть, поспеть и возникнуть натурально, и натурально повинна была быть успрынята. Только тогда эта з'ява будет иметь стабильность. Вот такие умовы были подрыхтованы на протягу этих 2 месяцев сессии. Потому что той Верховный Совет, який мы застали у самом початку, и який теперь, он адрознивается у ступені размежевания. Треба было створить эту фракцию, створить за тих людей, які пришли, с відповідними переконаннями своими, але вони не мали ніякої системи. Більше того, ніякого політичного опиту практично у людей не було. Окрім того, у многих депутатів був усталяваний такий стереотип у відносинах до фронту. І цей стереотип формувався на основі той дезінформації, яка розповсюджувалася і в офіційній пресі, і по всіх неофіційних комуністичних каналах партійних. А стереотип гэты такого роду, що гэта некие безотказные люди, экстремистских поглядов, что гэта некие люди с темным прошлым, что гэта некие фашисты, там, полицманы, бандиты, что они формуют там своих боевиков, что это люди с такими вередливым характером, имкнутся до улады. И весь той брод, на який коммунисты здольны уже показывают на протягу всех этих 70 годов існування. И треба сказать, что это на людей дзейнічала, это все. Эти стереотипы, оказывается, дзейнічаюць. Это нам здаецца, что такое несусветное глупство, так мы уже не спрымаем. А люди, якія уяўленне такое прыблізнае, привыкли верить официальной прессе. Это, як кажуть, один, может, одна з пераваг, а может, з недахопаў нашего народа, он вельмі даверлівы. И вот треба было эту оппозицию сформовать. И я мяркую, что менавіта до гэтага часу, вот калі мы пришли до важнейшего пытання об суверэнітэце, об декларации, где уже ніякія іншыя пытанні, а именно пытання об нашей будучыні, об Беларуси, о будучыні нации поставлено было рубом, и тут уже треба было вызначаться. Тут уже треба было. Все остальные пытания, это можно было так, можно не так, можно обспречивать, думать, что мы не так поступили, а тут уже все. Тут уже пройшла мяжа. И вот тут треба было вызначиться. Так что гэта было и не поздно, и не рано. Гэта было у наших умовах своечасова. И дякую Богу, что гэта адбылося таким чином, як мы меркавали. Без лишнего трэску, без шуму, спокойно, я лечу интеллигентно, все было ясно, было сказано, и оппозиция, я лечу, на добром грунте формуется, потому что никто не сомневается, что был не сделан неправильный крок. Никто. Все до одного лечат, что было правильно, своечасово, и зараз меркуют, что робить далей. Вот конкретные планы работы. Депутаты таких агульнадэмакратычных поглядаў типу Гончара і іншых павінны нейкім чынам перагледзець сваю пазіцыю і зрабіць пэўны выбар, бо стварэнне пазіцыі вымагае вызначыцца і астатніх. Тут уже нельзя так болтацца пасярэдзіне. Як яны паводзяць сябе зараз? Яшчэ прайшоў толькі 1 дзень, і я думаю, гэта іхны клопат у асноўным. І напэўна ж яны будуць сябе паводзіць у залежнасці ад таго, як будзе выглядаць наша апозіцыя. Калі мы будзем працаваць
дастаткова сур'ёзна і будуць вынікі, а мы на это спадзяёмся, то я думаю, што гэтыя людзі будуць усё ж такі бліжэй да нас. У складе оппозиции 35 человек. Афіцыйна учора было заяўлена 30 чалавек, але 5 чалавек мы спецыяльна пакінулі ў зале, каб яны назіралі, як там што і вось. А па нашых падліках пакуль што гэта 35 чалавек. Потым, магчыма, яшчэ далучыцца некалькі, але не думаю, што на першых парах будзе больш 40 чалавек. У пэўнай ступені наш аналіз паказвае, што Верховны Савет дасягнуў ужо сваёй столі, сталявання ўжо дасягнуў. Наўрад ці ён будзе далей дэмакратызавацца, будуць нейкія змены, перамены, ўжо вызначылася даволі стабільна. Змены будуць толькі ў тым сэнсе, што на працягу гэтых месяцаў будзе распадацца КПСС. І увесь час будзе падаць яе прэстыж, это ўжо агонія дэградацыі этой. І от у сувязі з гэтым у Верховным Савеце таксама будуць нейкія перамены, чыста палітычнай арыентацыі. Але перамены ў прафесійным сэнсе, у сэнсе інтэлектуальнага развіцця ўжо не будуць. Тут ужо ўсё вызначылася, з кім мы маем справу. Паколькі апазіцыя па колькасці невялікая, тут трэба нейкія якасныя перавагі, так? Якасныя нейкія законапраекты магчыма рабіць, як вы будзеце працаваць. Менавіта таму мы і вызначылі нашу апазіцыю як канструктыўную апазіцыю, не класічную. І абгрунтоўваем гэта такім чынам, што у нашых абставінах, калі у нас няма парламента, адпаведна, няма ніякіх парламенцкіх традыцый. І няма ўяўлення пра гэтыя традыцыі ў нашым грамадстве. Гэта адзін аспект. Другі, што у нас няма свабоднай інфармацыі, няма свабоднай прэсы. Прэса манаполізавана ў руках КПСС. Манаполізаваная свядомасць у нейкай ступені. Таму такая класічная апазіцыя, якая займаецца толькі крытыкай, будзем так, груба гаварыць, яна будзе незразумета. І потым і сэнс яе не дасягаецца, паколькі няма свабода слова, скажем. Мы можам, кажуць, крытыкаваць, но это ж не дойдзе і да выбаршчыкаў, і не будзе мець такога сэнсу, паколькі у нас партыяў няма. Значыць, у нас няма, так сказаць, нейкага палітычнага жыцця на адпаведным узроўні. Таму сама сітуацыя ў нас вымагае другога парадку апазіцыі. Мы вызначылі як канструктыўную апазіцыю. Што гэта значыць? Гэта значыць, што ўсе пытанні крытыкі застаюцца за намі. Усе пытанні адмежавання ад большасці ў Верховным Савеце, адмежавання ад этого кансерватыўного Верховного Савета, ад яго палітыкі, яны заяўлены, яны ёсць. Мы адмежоўваемся. Але акрамя таго, мы яшчэ працуем канструктыўна, як паралельны Верховны Савет, як маленькі Верховны Савет. І мы такім чынам не пакідаем тыя камісіі, у якіх, скажем, ёсць наша перавага, альбо якія кіруюцца членамі апазіцыі. Скажем, камісія па замежных сувязях, калега Садоўскі, ён не пакідае эту камісію. Ці, скажем, я не буду пакідаць камісію па заканадаўству, у якую я уваходжу. І другія, некаторыя бесперспектыўныя будуць пакінуты. Такім чынам, нашыя канструктыўныя напрацоўкі мы будзем старацца праводзіць і цераз камісіі, і непасрэдна на сесію, і непасрэдна цераз друк. І такім чынам будзем старацца стварыць тое, на што не здольны Верховны Савет. На сённяшні дзень якія альтэрнатыўныя законапраекты вы лічыце найбольш важнымі? Я лічу, самае важнае зараз гэта закон пра зямлю, пра ўласнасць, пра грамадзянства. 3 законы. І Канстытуцыя. Новая Канстытуцыя. Таму што фактычна у нас няма Канстытуцыі. Гэта Канстытуцыя, якая існуе, это дысананс. Тым больш, што прынята дэкларацыя учора. Яна натуральна прынята як пустая паперка тымі, хто трымае ўладу. А адсутнасць Канстытуцыі тым больш пацвярджае
яе нежыццяздольнасць, таму што наша прапанова, уласна, чаму мы і вымушаны былі пакінуць, адна з прычын пакінуць залу паседжанняў, што наша прапанова аб тым, што да прыняцця новай канстытуцыі на тэрыторыі рэспублікі дзейнічае старая канстытуцыя, тыя палажэнні старой канстытуцыі БССР, якія не супярэчаць дэкларацыі. Гэта значыць, што тыя артыкулы, якія супярэчаць, яны не дзейнічаюць, а дзейнічаюць палажэнне дэкларацыі. Значыць, дэкларацыя мае значэнне канстытуцыйнага дакумента. Гэта было не прынята, прытым это ўзнікала некалькі разоў, гэтае палажэнне. Это ж элементарна, калі мы прымаем дакумент, які павінен нешта значыць, дык мы ж павінны забяспечыць яму гэтую значимасць. Гэта было адрынута, і такім чынам паказана, што мы займаемся гульнёй. І от прыняты дакумент, які мае такое, прапагандысцкае значэнне там і гэтак далей. Так што, вот якія асноўныя я бачу на самы-самы бліжэйшы час. Гэта 3 гэтыя законы Канстытуцыі. А якія галіны напрамкі дзейнасці найбольш важныя бачацца ў апазіцыі? Галоўны напрамак дзейнасці мы бачым гэта адраджэнне нацыі, так шырокі напрамак дзейнасці, які ўключае сябе шырокі спектр і суверэнітэт, і эканамічныя пытанні, і культурныя пытанні. Адным словом, мы будем фармаваць такія камісіі, якія не высвятляюць нейкае статычнае палажэнне. Вот эканоміка, вот культура, вот адукацыя, а якія заключаюць у сябе дынаміку нашай платформы. Вот мы ставім задачу выратавання нацыі ад Чарнобыля і так далей. Мы яе шырока і ставім, скажем. Камісія у нас будзе па нацыянальнаму выратаванню. Не чарнобыльская камісія, якая нічога не гаворыць. Чарнобыльская камісія. А камісія па нацыянальнаму выратаванню. Это значыць, што ўся наша дзейнасць павінна нанізвацца на выратаванне нашага народа. Ага, Чарнобыль, значыць, дзейнасць па выратаванню насельніцтва, па яго перасяленню, кажуць, праекты, непасрэдная практычная работа. Мы таксама будзем эту работу курыраваць і, як кажуць, нават стымуляваць. І трэці аспект, гэта аспект звязаны з эканомікай. Бо, безумоўна, калі мы не зрушымся з гэтага стану, у якім мы знаходзімся, у стане развалу, калі не будзе падрыхтавана адпаведная заканадаўчая база, то все остальное окажется недзеяздольным. Вышэй вы сказалі, што цяперашні Верховны Савет дасягнуў ужо сваёй столі, так? То ў сувязі з гэтым узнікае такое заканамернае пытанне, якую перспектыву вы бачыце ў гэтага Верховнага Савета? Я мяркую, што гэты Верховны Савет зойдзе ў тупік, і ўжо ў тупіку уласна знаходзіцца, таму што за гэтыя 2,5 месяцы это зроблена было мізэрна мала. Што гэты Верховны Савет акажацца ў тупіку і паўстане пытання аб яго роспуску. Ён не зможа існаваць той час, на які ён выбраны. Жыццё ўжо паставіла такія патрабаванні, сёння, перад ім, якія ён не ў стане нават асэнсаваць у сваёй большасці, не то што вырашаць. Это сённяшняе палажэнне, гэта ўжо, як кажуць, існаванне ў тупіку. І самае дзіўнае, што гэтая камуністычная большасць гэта не ўсведамляе. Яны тут ствараюць свае фракцыі, свае групы аб'явілі. Усё гэта, вы знаеце, такая адлюстраванне агоніі. Нават пратэст узнікае ў іхным асяроддзі, сярод тых дэпутатаў, якія, у якіх ёсць разуменне нейкае ўсё ж такі, што адбываецца. І таму не выпадкова, што то адзін, то другі дэпутат заяўляе аб выхадзе з партыі, і гэта будзе працягвацца, пакуль не выйдзе найбольш радыкальны элемент і найбольш інтэлектуальны элемент. Найбольш інтэлектуальныя людзі ўсё ж такі выйдуць. І астанецца самае такое кансерватыўнае балота. А гэта, так сказаць, капут. Так. І вось такое апошняе пытанне. Скажыце, чаму Станіслав Шушкевіч, якога людзі прымалі тут як прадстаўніка дэмакратычных сілаў у парламенце, не залучыўся да апазіцыі? Разумееце, што яго, Станіслава Станіславовича, многія ўспрымалі
по таму іміджу, які яму стварыў Беларускі народны фронт. Таму што яго выбраў, як кажуць, дапамог яму выбрацца, ўсё, у дэпутаты Верховного Совета СССР, Народны фронт. На вялікі жаль, тут адбыліся такія моманты не зусім карысныя, нават і для фронта, таму што Шушкевіч памылкова лічыць, што можна ў нейкіх галінах ці ў нейкіх варунках ці рамках супрацоўнічаць з партапаратам, з яго асобнымі прадстаўнікамі. Гэта ідэалізм, палітычны ідэалізм называецца. Але даказаць гэта, як бы сказаць, абстрактна няма магчымасці, павінна быць практыка, чалавек павінен сам пераканацца ў сваім ідэалізме. І от практыка Верховного Совета, якую мы зараз усе бачым, гэта якраз тая, як кажуць, дзейнасць, у працягу якой Шушкевіч можа пераконвацца ў сваім ідэалізме. І разумееце, што гэта, відаць, яго і вымушае рабіць такія хады няпэўныя, як бы і кансерватыўнаму крылу нешта падыграць, і Народнаму фронту нешта паказаць. І такая непэўнасць, урэшце рэшт, яна прыводзіць да такога некарыснага ўспрыняцця яго дзейнасці з боку дэмакратычных колаў. Я кажу, чалавек, які стараецца і аднаму крылу і другому нейкім чынам, так сказаць, праслізнуць паміж двума і застацца неяк, так сказаць, адным і другім карысна, ён урэшце рэшт атрымлівае з аднаго боку і з другого боку. Таму я думаю, што перад Станіславам Шушкевічам у будучыні стаіць праблема выбара, нейкай большай канкрэтызацыі сваёй пазіцыі. Таму што тую пазіцыю, якую займае зараз, паміж гэтымі двума накірункамі фронтаўскімі, кансерватыўнымі, камуністычным, яны, акрамя кампраметацыі, яму нічога не прынясуць. Так, і вось сёння ў чарговы раз не быў зарэгістраваны Беларускі народны фронт. Вы разумееце, што яно ўзнікла сёння так спантанна, это пытанне, таму што ў палітычным сэнсе нам рэгістрацыя не патрэбна. Мы бачым, што КПСС вельмі хутка на вачах разваліваецца. Нават калі б цяпер мы былі б зарэгістраваны, то пакуль што яшчэ ўся ўлада, структура ў іхных руках. І таму мы нічога не мелі б. Это нічога прынцыпова не вырашае ў палітычным сэнсе. Таму нам толькі цяпер, як кажуць, пачакаць. Але ёсць адзін аспект, які вымушае ўсё ж такі рэгістрацыю. Гэта дзейнасць нашых структур. Там камісіі замежнай, культурнай і асабліва камітэту дзеці Чарнобыля. Гэта неабходна, таму што трэба мець свае рахункі, свае, кажуць, факсы, свае валютныя рахункі ў банку, каб гэтую дзейнасць, да якой мы ўжо задыхаемся. Уявіце, што ў гэтым годзе да 5000 дзяцей на здараўленне. Ніякая ж другая арганізацыя гэтым не займаецца, не хоча і не ў стане. Гэта тыповыя паразітныя апаратныя арганізацыі, якія заўсёды стваралі афіцыйныя структуры для шырмы, што і ў нас існуюць арганізацыі, каб такім чынам гасіць усялякую ініцыятыву. Так вот, для гэтага, для выратавання людзей, дзяцей, нам неабходна рэгістрацыя. І таму, калі сёння адзін з дэпутатаў паставіў это пытанне, згадніўшы са мной, вырашылі это пытанне паставіць. І выявілася, што ў гэтым сэнсе Верховны Совет стаў яшчэ больш рэакцыйным. Хаця ўжо ніякой логікі ў іх няма. Ніякой. Таму што тут ужо гэта абсурд, гэта ўжо нейкі сюррэалізм. Гэта тое самае, як з галасаваннем за 6-й артыкул Канстытуцыі. Ён ужо не мае ніякого значэння ў нас. Ужо Канстытуцыя саюзная яго даўно адмяніла. Чыста фармальны акт. Трэба яго прыняць, гэты артыкул. Чыста фармальны. Значэння не мае, бо не дзейнічае. І не, уявіце сабе, яны галасавалі супроць. Яны хочуць рэаніміраваць здохлага коня. Вы уяўляеце, людзі на ўзроўні дагматычных інстынктаў жывуць. Логікі нават няма. Аб чым можна гаварыць? Аб чым, які-то Верховны Совет?